Цягнік Лукашэнкі ў Гагу рушыў. Лукашенко заўсёды марыў увайсці ў гісторыю. Ён увойдзе ў гісторыю як міжнародны злачынец. Ужо 4 гады ў Беларусі пануе створаная Лукашэнкам і яго памагатамі атмасфера страху, тэрору і пераследу. Распрацаваная рэалізуецца дзяржаўная палітыка маштабных рэпрэсій супраць часткі насельніцтва Беларусі па палітычных падставах. Здзяйсняюцца катаванні, бесчалавечныя і зневажальная годнасць чалавека абыходжанні, згвалтаванні, сэксуальныя злачынствы, адвольныя турэмныя зняволенні і забойствы. Гэтыя умовы не пакідаюць рэпрэсаваным рэальнага выбару застацца ў Беларусі. Яны вымушаны бегчы з краіны, з Беларусі, ратуючыся ад жудасных зверстваў. Прымус пакінуць тэрыторыю краіны сталага пражывання такім чынам з'яўляецца злачынствам дэпартацыі, як злачынства супраць чалавечнасці. Такое злачынства мае трансгранічны характар і заўсёды учыняецца мінімум на тэрыторыі дзвюх краін. Аднак рэжым Лукашэнкі не спыніўся на дэпартацыі. Ён даручыў пераследаваць выдваранае з краіны насельніцтва за мяжой, пераследаваць нас, беларусаў, якія вымушана знаходзяцца за мяжой, фактычна здзяйсняючы злачынствы супраць чалавечнасці на тэрыторыі краін удзельнікаў Рымскага статуту. І сёння урад Літвы скарыстаўся сваім правам па Рымскім статуце і перадаў у офіс пракурора Міжнароднага крымінальнага суда ў Газе матэрыялы, якія датычацца учынення Лукашэнкам і прадстаўнікамі яго рэжыму апісаных трансгранічных злачынстваў супраць чалавечнасці. Нашай камандай, Народным антыкрызісным управленнем, як вынік 1,5 гадоў працы, былі сабраны і задакументаваны доказы здзейсненых з рэжымам Лукашэнкі злачынстваў. Народнае антыкрызіснае ўпраўленне перадало іх Міністэрству юстыцыі Літвы. З улікам міжнароднай экспертызы урад Літвы сёння перадаў іх пракурору Міжнароднага крымінальнага суда. Цягнік Мінск-Гага сёння рушыў. Лукашенко ўжо знаходзіцца ў ім, і ён даедзе да месца прызначэння. Гэты дзень увойдзе ў гісторыю Беларусі. Здзейснены першы і на сёння найважнейшы крок на шляху дасягнення справядлівасці для беларускага народа. Сотняў тысяч ахвяраў злачынстваў супраць чалавечнасці, якія здзяйсняе дыктатар Лукашенка і яго памагатыя. Мы стварылі гістарычны прэцэдэнт. Упершыню ў гісторыі, у фокусе ўвагі Міжнароднага крымінальнага суда будуць маштабныя міжнародныя злачынствы ў Беларусі. А гэта дэпартацыя не менш за 300 тысяч беларусаў і пераслед беларусаў за мяжой. І гэта 3,5% ад агульнага насельніцтва краіны. Жудасныя лічбы. Выкарыстанне дыктатарам і яго прапагандыстамі мовы нянавісці да беларусаў. Беглыя, востракапытныя, нелаяльныя. Гэтыя словы таксама сталі доказамі для Міжнароднага крымінальнага суда. І адказнасць за гэтыя злачынствы немінуючая.